Мусій помер дзед Максім, ды і гык застаўся з ім. Паклалі яго ў труну, гык упёрся ў паталок. Ён здаравенны быў мужык, ён на гыку круціў шашлык. Гыкам градкі ён капаў, гыкам градкі паліваў. А суседку цёцю Зіну ён ебаў ту праз карзіну. А суседа дзядзьку Грышку гыкам кінуў ён праз страху. Грамадскую вайну ён дывізію адну уратаваў. Немцы нашых атачылі, немцы нашых перабілі, а дзед шырынку расшпіліў і гык над рэчкай працягнуў. Нашы па гыку прайшлі, нашы нашых праняслі, а за німі немцы ўслед сталі на гык наступаць. Дзед залупы калыхнуў, немцаў рэку акунуў. А тых, хто плаваў па вадзе, ён быў залупай па галаве. Пасля бою генерал яго залупу цалаваў. Едзе цягнік новай, а ў ім сядзяць адні гыкі. Маўчыце, блядзі, я святы, я святы.